Так, меня чуваць? Скажыце, калі. Так. Усіх вітаю на нашым стрыме, які Каардынацыйную раду. Значыць, сёння выйшлі кандыдаты «Голас дыяспар», «Адзінства пана». І мы пачнем такім чынам, калі ласка, гледачы, пішыце вашы пелі даведацца ад натаў, гасцей, людзей. Пачнем са знаёмства. Мяне зваць Надзея Нортон, я ў Менску. Каволь зараз жыву недалёка, вось, і з'яўляюся лідаркай «Голас дыяспар», «Адзінства па-над межамі», займаюся культурніцкім менеджментам, развіццё і папулярызацыю беларускай культуры і таксама пабудовай беларускай Зману Кісляку, калі ласка, пералятае з нашай планеты ў Грузію. Добрый вечер, доброй раніцы, кому как. Меня зовут Роман Кисляк. И я родился и жил, работал в городе Бресте, Беларусь. Сейчас я живу в Батуми, Грузия, с 2021 года. И являюсь юристом, правозащитником, заместителем председателя белорусской диаспоры Аджарии. Передаю эстафету Ольге. Та-да-да-дам! Вітанкі ўсем, меня зовут Воля Броман, так, я живу в Мичигане, каля Детройта города. Я сяброўка Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы і таксама ў гэтым годзе заняла там пасаду афіцэрка па публічных сувязях. Ну і родам я з Каленкавіч, нарадзілася на Палесе, жыла потым у Гомелі, ў Менску. Па адукацыі я гісторык. Зараз займаюся больш медыа, хожу на ўсялякія курсы. Вось мне цікавіць развіццё і медыа, і беларускай мовы, і беларускай гісторыі, культуры, і ўзмацненне сувязей у беларускай дыяспары ЗША. Слово передаю Глебу. Всем привет. Витебск, Филадельфия. В Филадельфии живу 2 года, занимаюсь здесь, строю, точнее, авторемонтный бизнес, занимаюсь активизмом, сябра Ассоциации белорусов Америки, сябра Беларус Freedom Филадельфия и председатель наблюдательного совета общественного движения «Страна для жизни». Вот. Столько вот у меня статусов, ну, коротенько, поэтому Юра, ты следующий. Тоже всем привет. Меня зовут Юра Шубский, сам из Бреста родом. Родился в Латвии, но переехал в Брест в 93 году. Сейчас Сакрамента, являюсь активным деятелем нашей школки сакраментовской. Ну, здесь, потому что мне не все равно, что творится у нас в Беларуси, и я хочу в этом быть не просто диванным критиком. Спасибо. Дзякую усім. Гук не вельмі, спадзяюся, зараз, калі ласка, не лепш. Не, Надзейка, можа, схадзі за навушнікамі ці перазайдзі. Цікава, я толькі што з навушнікамі. Чакаем. Зараз. Слухайце, можа, пакуль Надзея наладжвае гук, мы пачнем трошкі размаўляць, а Надзея там далучыцца. На мінулых дэбатах у нас гледачы пакінулі шмат каментароў, і мы не паспелі з-за часу адказаць на іх. І сёння вось была мэта гэтай сустрэчы, гутаркі, каб мы адказалі на вашы каментары. І таксама задавайце новыя, пішыце вашы каментары, пытанні, і мы пастараемся на іх адказаць. Я думаю, што можна пачаць з пытання, напэўна, якое цікавіць многіх. Чаму вы ідзеце ў каардынацыйную раду і што менавіта вы лічыце, што вы можаце прынесці туды карыснага у трэцяе скліканне каардынацыйнай рады? Ну, давайте, можа, напэўна, з Рамана так і пачнем. Я иду в Координационную раду с коллегами, чтобы, в общем-то, донести голос диаспор при принятии политических решений. И, в общем-то, на наш взгляд, стоит задача объединения демократических сил. Пусть вот вход с разных сторон, разные списки, но тем не менее это все-таки не разделение, а объединение, когда достаточно широкий представительный орган будет работать на благо будущей Беларуси. Дзякуй. Может быть, я паспрабую, як у меня цяпер? Гук добры, да, давай, Надзея. Ну всё, прабачце, калі ласка. Тады я таксама адкажу на гэтае пытанне. Я яго шчыра скажу, што да апошняга моманта, вось Рома ведае, вагалася, ісці ці не ісці на выбары у каардынацыйную раду трэцяга склікання, але ж калі напрыканцы красавіка Асацыяцыю беларусаў у Амерыцы, адной з сузаснавальніц і першай прэзідэнткай, якой я з'яўляюся, прызналі экстрэмісцкім фармаваннем, ну, гэта фактычна было такім апошнім штуршком, апошняй кропляй, потому что я разумею, что, конечно, самая галоўная задача рэжыма, які знаходзіцца на Беларусі, гэта, конечно, закрыць рот тым людзям, хто хоча абараняць свае правы, таксама распавядаць пра тое, што адбываецца на Беларусі і, ну, скажем, будаваць вольную Беларусь. І поэтому суадносна і было прынята рашэнне назваць нашу фракцыю, наш спіс, наш блок «Голас дыяспор». То бок менавіта, што мы не маўчым, мы гаворым гучна за тых людзей, якія не могуць гэта рабіць на Беларусі. Вось. Ну і, конечно, мне надзвычай цікава паўдзельнічаць у такім унікальным праекце, якім з'яўляюцца выбары ў каардынацыйную раду, які адбываюцца ўпершыню на планеце. Такі праект, маецца на ўвазе, што абранне, выбары прадстаўнічага органа пэўнага грамадства, у нашым выпадку беларускага грамадства, праз лічбавую платформу, незалежна ад дзяржавы. Поэтому супер цікава ў гэтым паўдзельнічаць, як гэта будзе. Мы все пабачым уже зусім неўзабаве, потому что хутка выбары на наступных выходных. Так што гэта такія адны з асноўных маіх матывацый. Перадаю слово Глебу. Да. Первая, наверное, самая первая причина, почему я пошел в КС, это дать отпор режиму, потому что, и как мы видим, он начинает давить еще сильнее, делать все возможное, чтобы мы замолчали и прекратили борьбу, но я вижу КС как инструмент борьбы как раз-таки с режимом, и если у нас, когда нам удастся объединить наши силы в этой борьбе, я думаю, режим Лукашенко прочувствует нашу мощь. Вот. Плюс еще, да, мне как бы тоже интересно поучаствовать, и так как я не попал, слава богу, во второй созыв, я наблюдал за тем, что там происходило, и, ну, я не могу стоять в стороне, когда вижу, что происходит что-то неправильное, и я чувствую себя некомфортно, когда не могу это изменить. То есть я иду конкретно не критиковать, я иду изменять КС и саму систему, в принципе, белорусской демократичной супольности, если так назвать, потому что мы видим очень много лагерей, мы видим даже на дебатах уже начинается немножко такое вскрытие подковерных каких-то интриг, вот, и это ж не идет никому на пользу, поэтому я стараюсь максимально лояльно относиться ко всем кандидатам, Со всеми, в принципе, общаюсь так в личных переписках, где-то какие-то встречи, зумы. Вот. И, ну, я вижу, что открытой вот такой конфликтности ни у кого нету. То есть все туда идут на самом деле друзьями. И это на самом деле очень круто. То есть это уже первый шаг к тому, чтобы начать объединяться. Вот. Юрий? Ну, я повторюсь еще раз. Я сюда иду для того, чтобы... Мне не все равно, что творится у нас в Беларуси. Я далек от политики, был. Сейчас, может, спасибо Наде, которая меня пригласила в это движение. И я понимаю, что, ну, в первую очередь это нужно мне. Я, как обычный белорус, я хочу это посмотреть изнутри, как оно действует. И этот толчок, эта Координационная рада дает не только мне и всем, кто в этом участвует, второе движение, второе дыхание, для того, чтобы не забыть, что у нас творится и что мы можем на это повлиять все-таки. Все, ребят, спасибо. Дальше. Так, а хто яшчэ? Воля, ты засталася, да? Так. Ну, я, напэўна, схлушу, калі скажу, што я заўсёды была вось такой смелай, разумнай і актыўнай. Я, напэўна, як большасць беларусаў, ну, як бы я ўсё разумела, ведала, што адбываецца, але лічыла, ну, хто я, маленькі чалавек, я нічога не магу змяніць. Але потым праз вось гэтую траўму, праз якую мы все прайшлі ў 20-м годзе, я зразумела, што калі ты хочаш штосьці змяніць, трэба пачынаць з сябе. І хто, калі не я? Можа, потым хтосьці знойдзецца, хто будзе лепш гэта рабіць, чым я, тады на здароўе. Але зараз я актыўная, я маю сілы, імпэт дапамагаць беларусам, як у самой Беларусі, ў першай чаргу шукаць гэтыя шляхі дапамогі, прынамсі дыяспары, і рабіць усё, каб наша беларушчына, беларуская мова, культура, традыцыі жылі. Таму я іду ў Каардынацыйную раду, каб зрабіць свой унёсак у дэмакратычныя перамены ў Беларусі. Дзякуй. Так, ну і як прапанавала Воля, справа ў тым, што адбыліся дэбаты на гэтых выходных і на папярэдніх, і асабліва на другіх дэбатах нам паступіла вельмі шмат пытанняў, вось, на якія па фармаце мы проста не змаглі адказаць з-за часу. Вось, потым іх паўтарылі у суполкі «Беларусы ЗША разам лягчэй», поэтому мы абралі найбольш актуальныя і паспрабуем пачаць менавіта адказваць на іх. Вось, пакуль чакаем вашых пытанняў або каментароў. І вось адно з першых пытанняў, я вывожу тады на экран. То бок, якім чынам вы ці ваша група можа засцерагчы новую канстытуцыю ад яе змены у выпадку, калі да ўлады прыйдзе патэнцыяльны дыктатар, а такое можа адбыцца? Вось, хто жадае адказаць? Роман, калі ласка, табе слова. Дзякуй. Да, это очень важный вопрос, важное пытанне. В общем-то, это вообще, ну, вызов перед нами. Мы должны сформировать такую систему, фактически новую конституцию, которая будет защищать нас от тирании и узурпации. То есть это не только разделение власти, не только баланс властей, система сдержек, противовесов, но также принцип верховенства права, такая хорошая судебная система, правосудие, которое должно останавливать там власть и чиновников, верховенство права, непосредственная демократия, различные вопросы. То есть мы должны, люди должны иметь, общество должно иметь целый набор средств против того, что кто-либо с любой стороны, там, президент, парламент, премьер, правительство, кто-либо начинает власть узурпировать, мы должны иметь различные механизмы для остановки такого процесса, чтобы, ну, больше ситуация 95-96 год больше у нас в Беларуси не повторялась. Дзякуй, Роман, да, і мы не сказалі з самага пачатку, потым хачу прагаварыць гэта зараз, што канал АБА і сама арганізацыя Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы прызнана экстрэмісцкім фармаваннем, таксама як і блок нумар 6 таксама прызнаны. Ну і, уласна кажучы, сама Каардынацыйная рада таксама з'яўляецца экстрэмісцкім фармаваннем. Поэтому мы робім такі дысклеймер: калі вам небяспечна, вы збіраецеся ехаць на Беларусь або па іншым прычынам, калі ласка, паклапаціцеся пра сваю бяспеку. Не стаўце лайки, не шарьце, ну і гэтак далей. Вось, гэта вельмі важна. Роман, дзякуй вялікі за пытанне і, калі ласка, падпісвайцеся на канал блока «Голас дыяспор». Зноў таки памятаеце, да, пра экстрэмісцкі статус, і там вы зможаце прачытаць больш вось пра гэта. І мы тады пераходзім да наступнага пытання, бо пакуль не бачу я у чаце. Так, хвіліначку. Так, а наступнае пытанне у нас будет такое. Я яго пачну зачытваць. Што бы вы зрабілі ці плануеце зрабіць для вырашэння пытання аб адмене беларускіх пашпартоў для беларусаў, якія не могуць паехаць на радзіму? Так, ось оно. Так, пытанне. Ой, не тое. А чаму яно? Ага, чамусьці перавялось. Ага, это другое, вот. О, есть, тады яшчэ раз, да? Бачыце, што бы вы зрабілі ці зрабіць для вырашэння пытання аб адмене беларускіх пашпартоў для беларусаў, якія не могуць паехаць на радзіму? Ну, может быть, я пачну, як я гэта бачу. Ну, па-першае, глядзіце, тая сітуацыя, у якой апынулася Беларусь на сённяшні момант, я маю на увазе, да, то бок у сучасным свеце мы, ну, даволі унікальная сітуацыя, поэтому, конечно, трэба шукаць розныя спосабы, і гэта ўжо робіцца. І я лічу, што чым больш людзей будзе шукаць і будзе мець магчымасцяў шукаць, якім чынам, то бок зараз ужо ёсць, напрыклад, такая цудоўная думка, якую я пачула, чтобы нейкім чынам пераканаць краіны заходнія, напрыклад, каб прызнаваліся беларускія пашпарты, якія перасталі дзейнічаць, да? Ну, то бок у якіх выйшаў тэрмін дзеяння. Вось гэта быў бы адно з вырашэнняў пытанняў. Але я ўпэўнена, што нас, беларусаў, вельмі шмат, і гэта праблема нас вельмі турбуе. Поэтому абавязкова, я не могу сказать зараз, я дакладна ведаю, як гэта зрабіць, але чым больш людзей будзе займацца гэтым пытаннем і самае галоўнае, чым больш людзей будзе казаць у сваіх краінах пра гэтую праблему, уласна кажучы, это её і будзе адна з задач каардынацыйнай рады — казаць пра праблемы беларусаў. Я ўпэўнена, што мы абавязкова зможам усёй грамадой знайсці выхад. Может быть, хтосьці хоча дадаць? Я хотел додать еще, не трэба ездить и летать в Беларусь. Не надо увеличивать количество политзаключенных. Это небезопасно. Каждый день появляются какие-то новости о задержаниях. Подумайте, ваша недвижимость, ваши деньги, ваши какие-либо там праздники, встречи, они не стоят вашей свободы. Не рискуйте. Потому что, ну, на самом деле это такой вопрос, то есть в основном тему паспортов спрашивают люди, которые могут приехать в Беларусь, но, наверное, за последнюю неделю я знаю точно два случая людей, которые могут приехать в Беларусь, нигде не участвовали, но они сейчас задержаны, и им, в принципе, инкриминируют уголовные статьи. Вот, поэтому не рискуйте лишний раз. Так, дзякуй. Хвіліначку. Ага, значит, вось у нас паступаюць пытанні там на ангельскай мове. Я бы попросила ўсё ж таки на беларускай, бо ну, не ўсе, скажем, вот адразу так хутка чытаюць па-ангельску, адказваюць. Вось, поэтому ёсць тут пераклад гэтага пытання, вось я его покажу. Якім чынам вы ці ваша група можа засцерагчы новую канстытуцыю ад яе змены у выпадку, калі да ўлады прыйдзе патэнцыяльны дыктатар? Так, чакай, это мы уже адказвалі, прабачце. Так, значит, это іншае. Вось гэта, да. Вот. Якія механізмы вы, ваша група прапануе будаваць у канстытуцыю, каб пазбегнуць патэнцыяльнай змены на карысць аднаго чалавека ці каб пазбегнуць падаўжэння паўнамоцтва абраных прадстаўнікоў прэзідэнта? Ну, Рома, может быть, ты у нас специалист. Да, я рад, что белорусы Америки задают такие вопросы. Вот, к сожалению, вот в Грузии, в Европе мы мало слышим. То есть от коллег такие вопросы. Это очень классно. На самом деле мы должны вот создать сильную конституцию, имеется в виду не только на бумаге, но и в голове, да, то есть у нас должны быть понимание и неприятие вообще любой формы узурпации, да, любые, скажем так, поползновения, движения в эту сторону должны останавливаться. То есть, конечно, должна быть хорошая, сильная конституция. Те проекты, которые сейчас существуют, они все-таки слабые, так, в общем-то, оценивают и специалисты. И, ну, есть договоренность той группы, в которой работала, там, группа Лебедько, на то, что, в общем-то, конституция должна приниматься либо новым составом Координационной Рады вместе с другими, либо отдельно. В общем-то, это процесс такой на будущее. Сейчас и фактически идет работа над созданием такой своего рода малой конституции, ну, так мы ее условно можно назвать. Это протоколы взаимодействия между теми органами, которые сложились в демократических силах. Даже здесь необходимо разделение властей, системы сдержек и баланса. Сейчас эта работа, кстати, активизировалась. Не менее двух раз в неделю осуществляются такие встречи представителей Объединенного переходного кабинета, офиса Светланы Тихановской и Координационной Рады. Поэтому, ну, нужно начинать с малого, выстраивать вот эту систему здесь, у нас, в демократических силах, объединяясь, выстраивать хорошую систему, чтобы не было перевеса и давления, и как бы условной узурпации власти даже у нас в демократических силах. Дзякуй вялікі. А у нас уже з'явіліся пытанні ў чаце. Вось, і пытанне з чата. Чым плануе займацца КР, Каардынацыйная рада трэцяга склікання? Ну, канешне, гэта такое вельмі агульнае пытанне, і хутчэй за ўсё мы гэта будзем вырашаць ужо калі нас абяруць, то бок гэта такое пытанне на будучыню, але, ну, магчыма, хтосьці з вас хоча сказаць, як бачыць. Я бы, напэўна, перафразавала, як вы думаеце, да, чым КР з вашага пункту гледжання будзе займацца, ці чым вы, можа быць, збіраецеся, мы збіраемся займацца у Каардынацыйнай радзе трэцяга склікання. Калі ласка. Да, Глеб. Мне кажется, все-таки, наверное, КР третьего созыва начнет работать точечно по каким-либо вопросам и взаимодействовать с представителями властей многих европейских стран, США и добиваться признания, наверное, больше, скорее всего, не признания, а добиваться каких-либо результатов и договоренностей о поддержке Беларуси и выработке общей стратегии выхода Беларуси из кризиса. Вот. Потому что режим не вечен, никто не знает, когда это будет, но когда это будет, нужно, чтобы у нас уже был готовый четкий план. Дзякуй. Так, хтосьці хоча дадаць? Воля, калі ласка. Можна я дадам? Вось Надзея і Раман, яны уже былі ў другім скліканні, у іх, конечно, ёсць досвед. А я, як новы чалавек, я магу сказаць свае чаканні ад КР, і вы мне потым паправіце, ці гэта так. Мне падаецца, першапачаткова, калі людзі са спісаў, якія пападуць, ім не абавязкова заставацца ў гэтых спісах, і пачнецца побач з той працай па нейкім выпрацоўкам там рэгламента і працоўным момантам таксама людзі будуць прыглядацца адзін да аднога і нейкія свае таксама нешта наподобие працоўных груп фармаваць. І я разумею, што там усім вельмі хочацца працаваць, у нас усіх адна тэма клапоціць, так, гэта свабодная дэмакратычная Беларусь, але мне падаецца, яшчэ важна на ўзроўні з гэтай тэмай працаваць над іншымі там, і над эканамічнай, і над тэмай, як захаваць беларускую мову, і над тэмай, як сапраўды пабудаваць гэтую дэмакратыю ў Беларусі, бо дэмакратыя — гэта не только там абмежаванне ўлады, гэта таксама дапамога ўразлівым слаям насельніцтва, гэта не дыскрымінацыя, там раўнаправе. Мне хотелось бы, каб у Каардынацыйнай радзе былі розныя працоўныя групы, якія по розным напрамкам, тому что часто кажуць, что, ну, давайте спачатку мы свабоду там здабудзем Беларусі, а потым вашая мова, потым ваша ўсё астатняе. Мне хочется, я думаю, что у нас, калі столькі шмат людзей, кожнага знойдзецца працу і кожны можа у сваім напрамку працаваць. Дзякуй вялікі. Ну і я б хацела дадаць у такой форме, чым плануе займацца КР трэцяга склікання. Я думаю, што адказваць за базар, да, то бок менавіта за тое, што мы прапаноўваем, да, то бок на сённяшні дзень, да, вельмі шмат прапаноў, абяцанняў і гэтак далей. Ну вось якраз такі гэта і будзе дэманстрацыя здольнасці выканаць свае абяцанні або ісці ў гэтым кірунку, бо вядома, што як бы ёсць такія, які даволі цяжка выканаць. Ну і суадносна так і дзейнічае дэмакратыя, так, то бок спачатку абіраюцца пэўныя прадстаўнікі, якія абяцаюць тое, трэцяе, дзясятае. Вось, ну і калі выбаршчыкі, скажем так, не задаволены іх дзеяннямі, яны іх просто не выбіраюць. Вот. Просто што ў беларусаў, скажем так, няма пакуль досведа якраз, што такое бывае. Мы толькі чулі, яшчэ на сабе на практыцы, ну, не было шансаў у нас гэта адчуць, і вось спадзяюся, што з дапамогай каардынацыйнай рады мы якраз такі будзем мець такую магчымасць. Вось. А між тым у нас таксама пытанне ад Івана Бахаренко. Ці плануеце вы як-небудзь прадстаўляць інтарэсы, якія практычныя, альбо абараняць правы беларусаў ЗША? Дзякуй. Вось. Ну, я хочу сказать, што сёння на гэтым стрыме прысутнічае тры чалавекі, якія таксама з'яўляюцца сябрамі галоўнай управы Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы. Вось. І якраз такі гэта арганізацыя як на агульнафедэральным узроўні, так і на ўзроўні сваіх суполак і штатаў, вось, гэтымі пытаннямі ўжо займаецца. Мы таксама вучымся прадстаўляць інтарэсы як у кангрэсе, так і перад дзярждэпам беларусаў. Ну, асабіста я ўжо мела такую магчымасць прадстаўляць інтарэсы беларусаў ЗША на стратэгічным дыялоге, які адбываўся ў снежні паміж прадстаўнікамі беларускіх дэмакратычных сіл і урадам ЗША. Вось, дзе мы, конечно, падымалі тэму і temporary protected status для Беларусь, то бок гэта часовая абарона для статус па часовай абароне для тых беларусаў, якія зараз пераязджаюць у Злучаныя Штаты, якія не могуць вярнуцца на Беларусь. Вось, гэта вельмі добра распрацаваная прапанова такой ініцыятывы арганізацыі, як Беларусь Freedom Forum. Вось, і я ведаю, што гэтая тэма прасоўваецца і далей. Вось. Ну, адзінае, што, конечно, не ўсё ад нас залежыць, і я б хацела яшчэ згадаць такі класны момант, у якім мы таксама все беларусы ЗША і тут прысутныя паўдзельнічалі. Гэта 20-ы год, якраз такі, калі зноў быў пастаўлены bill або законапраект па-беларуску аб дэмакратыі ў Беларусі. Вось, The Belarus Democracy Act. І я, дзякуючы, у тым ліку, скажем так, дзякуючы групе беларусаў, якая тады сфармавалася і лабіявала менавіта прыняццё гэтага закона у кангрэсе, вось, нам удалося гэта зрабіць за 3 месяцы. А гэта беспрэцэдэнтна было, вельмі хуткае прыняццё. Так што гэта, ну, толькі некаторыя прыклады нашай дзейнасці, але ж мы таксама перыядычна, зараз пачалась такая практыка, прыязджаем у Вашынгтон і прыходзім, наведваем сваіх кангрэсменаў, сенатараў, дзе якраз таки распавядаем і кажам пра тое, што неабходна, што важна сёння як для Беларусі, так і на больш лакальным узроўні менавіта для беларусаў у ЗША. Ром, бачыла руку, ты хацеў дадаць. Да, в общем-то, наш список называется «Голос диаспоры. Адзінства па-над межамі». И не только кандидаты, белорусы Америки, которые пройдут Координационную раду, будут отстаивать. Я тоже, например, готов отстаивать интересы белорусов США и Бразилии, и Шри-Ланка, и Грузии. Поэтому мы вместе с диаспорами рассчитываем как раз представлять белорусов со всего свету, со всего мира, для того, чтобы, ну, наконец-то голос белорусов мира, белорусов диаспор был услышан при принятии политических решений. Дзякуй, Раман. Вось, а між тым пытанні паступаюць. Вось, праўда, шмат з іх па-ангельску, ну, прыйдзецца па-ангельску тады зачытваць. Так, а пакуль па-беларуску ад Наталіі. Карацей, такое пытанне: навошта простым беларусу удзельнічаць у выбарах? Юра, хочаш паспрабаваць? Навошта? Давай, Юра. А чаму здесь все не простые белорусы? Пытанне сразу на пытанне. Тут вот и должны в первую очередь быть простые белорусы. Это наше будущее, это наше все. Вот такие, какие вопрос, такой ответ. Ну, я, может быть, дадам тады да Юры, як я Добра. Гэта бачу. Навошта простым беларусу удзельнічаць у выбарах? Ну, па-першае, чтобы вернуть свой голос. То бок мы мусім усведамляць, што, ну, фактычна з канца 90-х гадоў беларусы насамрэч не мелі магчымасці, сапраўды яны мелі магчымасць паўдзельнічаць у самім працэсе, да, то бок, да, мы прыходзілі на выбарчыя участкі, нібыта галасавалі, але всем было вядома, што гэта поўны фейк, то бок фактычна іх голас ніякім чынам не ўлічваўся. Вось. І як зараз бачна, наколькі мы прызвычаіліся, беларусы по всему свету, нават і тыя, хто жыве па-за межамі, і тыя, хто жыве на Беларусі, бо мы нават задаем такое пытанне: а навошта беларусу удзельнічаць у выбарах? Ну, праўда ж, праўда, у нас же ж вот выборы, там номінальна галочка нейкая была, нехта там хадзіў, там гвоздичку нейкую далі на 18 гадоў, там штосьці. Ну, то бок гэта статус-кво, да якого мы прызвычаіліся. Я лічу, чтобы змяніць гэты статус-кво, поэтому нам і трэба удзельнічаць у гэтых выбарах. Яны, безумоўна, недасканалыя і не такія класныя, крутыя, як, можа быць, нам бы всем захацелася адразу, але сістэма мусіць выбудавацца і мусіць быць першы крок. Поэтому мы зараз якраз такі і займаемся тым, чтобы гэтая сістэма збудавалася і беларусаў была магчымасць аддаць свой голас туды або, может быть, не аддаць, можа, камусьці не трэба прыходзіць на гэты выбары. Окей, вось, ну, але ў такім чынам ты не ўдзельнічаеш у выбарчым працэсе. Ну, выбачайце, калі адбываецца нейкім чынам, які табе не падабаецца, ну, як бы ты даў на гэта сваю згоду. Поэтому навучыцца, што ёсць выбары, што ўвогуле ёсць выбар, бо мы, беларусы, ад гэтага адвыклі, што ў беларусаў можа быць выбар. Вы уяўляеце, такое можа быць? Воля, давай. Я ведаю, усім знакамітая Наталля, адкуль узяла гэтае пытанне. У нас была размова ў чаце ў адным тэлеграме, дзе вось простыя беларусы казалі: «Я просты чалавек, у мяне сям'я, праца, навошта мне вось гэтыя выбары?» І правільна Юра сказаў, што мы тут усе простыя беларусы. Нас адзінае адрознівае ад мы тут усе працуем, у нас ёсць сем'і, у нас ёсць дзеці, і ось мы не ідзем тут там за нейкімі, як там писали, тронамі ці за чымсьці. Нас адрознівае то, что мы сели, мы разобраліся, мы пачыталі, что такое КР, і мы вырашылі ўзяць на сябе адказнасць за будучыню сваю і сваёй радзімы. Вось што адрознівае ад простых звычайных беларусаў. Потому что дэмакратыя — гэта выбар народа, гэта ваш таксама выбар. І я разумею, што, можа, уже няма той веры, уже там хтосьці на пратэсты хадзіў, хтосьці штосьці рабіў і не атрымоўвалася. Але, ну, не трэба здавацца, таму што прагаласаваць — гэта не трэба вялікіх высілкаў. Каму гэта бяспечна, калі гэта вам, это просто надаць большай легітымнасці каардынацыйнай радзе. Няўжо вам непрыемна, што хтосьці будзе нарэшце прадстаўляць вашыя інтарэсы і рабіць? Можа, оно будзе з памылкамі, можа, не так дасканала, вось як кажуць, але, ну, трэба працаваць далей, не здавацца. Так, ну и тут Наталья, так сказать, працягвае этот блиц, можно так сказать, а менавіта, спадарства. Пытанне з зорачкай. А чаму беларусы павінны прагаласаваць за спіс нумар 6 «Голас дыяспары»? Як вы думаеце? «Голас дыяспары». Ну, потому что мы котики. Вось. Ну. На самом деле, Наталья, я буду по-российску размовлять. На самом деле, Беларусы павінны голосовать просто за любого кандидата, который сейчас есть во всех списках. Но мы выгодно отличаемся, по крайней мере, для белорусов Америки, что мы вот где-то рядом. То есть нас можно пощупать на наших встречах где-то, пожать руку, спросить, как дела, обратиться за помощью. И это на самом деле, как мне кажется, намного ближе и роднее, чем голосовать за кого-то, который там в Польше либо где-то еще, потому что мы здесь, мы вот рядышком. Так, дзякую. Хтосьці яшчэ хоча дадаць? Да, Юра, калі ласка, потым Рома. Мгм. Мое мнение немножко, как бы, я с Глебом согласен, но больше мое мнение, что мы стараемся объединить всех белорусов, всех диаспор. Роман с Грузии, у нас есть ребята с Литвы, с других стран, Великобритания. Из этого мы голоса диаспор, мы общаемся с людьми на местах. Из-за этого мы не ушли далеко, мы просто и белорусы, как говорится, да. Мы должны отвечать, и нам задают вопросы, которые мы должны дать дальше, довести их до более высоких людей, как говорится. Всё. Дзякую, Рома. Дзякую. Да, конечно, каждый белорус, который примет участие, будет выбирать тот список, который ему больше подходит, тот политический субъект, который больше импонирует. Но хочу обратить внимание, что мы, в общем-то, отличаемся сильно, даже вы можете увидеть на дебатах, на конференции. Мы даже не смогли обеспечить, чтобы кто-то приехал, потому что у нас наших людей, нашего списка нет, допустим, в Варшаве публичных людей. У нас есть люди, которые помогают, но нет таких публичных людей. И мы участвуем в мероприятиях онлайн. И это большая проблема, потому что другие списки, наши коллеги, в общем-то, периодически, это видно даже было по работе в Координационной раде второго состава, забывают, что ну, белорусов больше, чем белорусов там в Польше и Литве на самом деле. То есть есть суполки небольшие, маленькие, есть очень большие. Старые диаспоры, новые диаспоры. В Грузии относительно новая диаспора, но очень много белорусов, 13 тысяч белорусов, которые, в общем-то, ну, масса проблем, которые необходимо решать. Мгм. Дзякую, Воля. І можна дадам апошні да ўсяго, што было сказана. Я хачу яшчэ, каб людзі не забывалі, што у нас не проста мы вось такія неабыякавыя беларусы, як і тыя, што вось зараз прыйшлі паглядзець стрым. У нас яшчэ таксама людзі прафесіяналы ў кожнай сваёй вобласці. Там Раман юрыст па правам чалавека. У нас ёсць Воля Павук, якая, усе ведаюць па рудабельскай паказухі, яна размаўляе з чыноўнікамі шмат-шмат гадоў, яшчэ да 20-го года на гэтым займалася. То бок яны ведаюць гэты бок. У нас ёсць прадстаўніцы там фем-групы, якія займаюцца таксама правамі чалавека. У нас ёсць актывісты, якія унутры дыяспары ведаюць, чым жыве дыяспара, як. Надзея ўжо шмат гадоў столькі робіць усяго для беларушчыны, што, ну, я не ведаю, она вельмі заангажаваная ў гэтую справу. І, там Глеб, ён займаецца столькі шмат дапамогай эмігрантам. Можа, ён не вельмі публічны чалавек, ён не распавядае гэта ў сваіх соцсетках, там не кажа, як многія публічныя людзі там і выходзяць і там: «Я вось такі прыгожы». Але Глеб, я вам скажу, вельмі шмат робіць, каб дапамагаць людзям. Там Юра ў Сакрамента актывізмам займаецца. То бок у нас не проста нейкія вось людзі, у нас людзі дасведчаныя ў сваёй вобласці кожны. Так, я б хацела дадаць, што вот, пра то, што Воля сказала, што, мне здаецца, наш спіс у гэтым выгадна адрозніваецца ад іншых, да, што мы не толькі абяцаем, але мы ўжо маем за плячыма зробленае. І пра гэта ведаюць у нашых супольнасцях, як у Злучаных Штатах, так і ў Еўропе і гэтак далей. І што датычна голаса дыяспар, мая матывацыя, калі я пайшла у каардынацыйную раду другого склікання, менавіта такое была, потому что я адчувала, што голас беларусаў ЗША увогуле, ну, зусім не чутно у Еўропе. Вось, мне хацелася, чтобы стаць такім як мосцікам паміж Еўропай і Амерыкай, чтобы просто у Еўропе там людзі, хто жывуць у Літве, у Польшы, гэтак далей, бо гэта большая частка каардынацыйнай рады, увогуле ведалі пра тое, што адбываецца у ЗША. Вось, і вельмі добра, што таксама быў чалавек з Канады, які таксама мог прывнесці праблемы і погляд канадыйскіх беларусаў. Вось. Ну і Уласна кажучы, мне здаецца, што у такім органе, прадстаўнічым органе, як Каардынацыйная рада, і мусіць быць прадстаўнікі самых разнастайных суполак, дыяспору тым ліку, па ўсёй планеце. І гэта, ну, фактычна з тым, з чым мы ідзем. Значит, я крышку вяртаюся да тых пытанняў, які нам задавалі яшчэ на дэбатах, вось, і адно з іх было вось такое, будзем чаргавацца. Так. Якія першыя білы вы ці ваша група дадзіце на разгляд Каардынацыйнай радзе, мяркуючы, вас ужо абралі ў раду? Вось, может быть, хто? Рома, давай. Ну, понятно, что мы, конечно, будем это еще обсуждать. Ясно, что мы будем выдвигать свое, но важно будет, какие будут коалиции складываться, вот, ну, исходя из баланса сил. Но очевидно, что то, что вот назрело, то, что очень актуально. Мы сейчас вот эту работу ведем по созданию таких протоколов взаимодействия между основными органами демократических сил. Это офисом Светланы Тихановской, Объединенным переходным кабинетом и Координационной радой. Это вопросы как бы, ну, распределения, чтобы мы не столкались на одних площадках. Понятно, кто за что отвечает. Это вопросы принятия совместных решений, да, то есть по самым важным темам, концептуальным, стратегическим. Это вопросы выборов, да, то есть выбор в Координационную раду, формирование Объединенного переходного кабинета, порядок. Вот это. Все это необходимо выстраивать, и эта работа сейчас ведется, скажем так, в такой группе мало, я не могу раскрывать детали, потому что, ну, она вот идет сейчас, но очевидно, что как раз вот как бы результаты представлены, вот были, я вхожу в эту группу от Координационной рады, от нашей фракции «Адзінства па-за межамі». Очевидно, что как раз Координационная рада третьего состава будет этим заниматься. Первые били, скорее всего, будут такие. Дзякуй, Роман. І у нас таксама яшчэ одно пытанне. З якой кааліцыяй вы блізкі па сэнсу і ўжо гатовы супрацоўнічаць? Ну, я б, напэўна, пачну, калі вы не супраць, калегі. Значит, першапачаткова наш спіс «Голас дыяспоры», ён ужо сфармаваўся менавіта на кааліцыйнай аснове. То бок у яго вайшлі 5 чалавек, якія ўжо былі ў Каардынацыйнай радзе, а менавіта ў фракцыі дыяспор «Адзінства па-над межамі». Да нас далучылася тры чалавекі, які ўваходзілі, ну і да гэтага часу ўваходзяць у фемінісцкую фракцыю. Вот. І яшчэ 5 чалавек — гэта новыя людзі для Каардынацыйнай рады, то бок яны не былі раней датычныя. Вот. Поэтому мы такім чынам вельмі блізкія з фемінісцкім блокам, вось, які не выставіў свайго спіса, вось, але далучыўся, з якім мы таксама даволі сцісла супрацоўнічалі у самой Каардынацыйнай радзе. На сённяшні момант я думаю, што, канешне, вельмі блізка, і гэта відавочна, гэта ідэалагічна, менавіта па пасылу, па месседжам вельмі блізка нам блок Пракоп'ева і Ягорова. Якім чынам складзецца далейшая калабарацыя і ці яна складзецца, ну, пакажа час, потому что на сённяшні момант цяжка сказаць, да, то бок ці мы пройдзем увогуле ў Каардынацыйную раду, колькі чалавек пройдзе і так далей. Але, безумоўна, конечно, дыаспаральная повестка даволі важная у гэтай выбарчай кампаніі, і тут я хочу адзначыць ролю у тым ліку нашай фракцыі дыяспора «Адзінства па-над межам», потому что гэта менавіта была дыаспаральная фракцыя, она была створана чуть крышку больш за год. Вось, і тое, что на сённяшні момант так моцна прадстаўлен дыаспаральны блок і пытанне дыяспоры, я лічу, у пэўным ступені гэта заслуга і нашай фракцыі, і народных амбасадаў, які працуюць з дыяспорай, у тым ліку і АБА, Асацыяцыі беларусаў Амерыцы, і іншымі беларусамі з Канады і з усяго свету, якія як бы увесь час сказалі: «Так, мы ёсць, мы моцныя, мы сильныя, мы хочам супрацоўнічаць, мы хочам прасоўваць сваю повестку». І вот, калі ласка. Таксама, конечно, даволі блізка нам тут, может быть, я потым Роме перадам, гэта «Еўрапейская Беларусь», прынамсі з тых каштоўнасцяў, якія яны заяўляюць. Вось, але мне здаецца, пра кааліцыі і калабарацыі крышку рана казаць. Вось, ну, але вот гэтыя два блока даволі блізкія. Рома. Да, тут можно говорить о том, какие у нас пересечения по программе, по нашим взглядам, по нашим, скажем, идеологии. И эти пересечения есть с разными списками. И, конечно, ну, это дает возможность для сотрудничества с разными списками. Ну, просто, например, вот по вопросам того, что мы должны продвигать и пушить возможность освобождения Беларуси от тирании как раз путем ненасильственных действий, потому что есть уже формируется блок такой условно военный, да, здесь нам близко там европейский выбор. То есть разные вопросы могут рождать разные коалиции и взаимодействия. По поводу решения проблемы политзаключенных, ну, несколько списков, которые близки нам по взглядам, что необходимо усиливать давление, переговоры возможны, но это не может быть, собственно, быть как стратегия вообще, да, то есть мы должны усиливать гражданское общество, возвращать гражданское общество и нам, белорусам, свою правосубъектность, чтобы с нами считались, и в том числе считался режим, и не чтобы европейские страны или США переговаривали, а чтобы с нами вели переговоры. Мы должны вернуть себе правосубъектность. И шаг за шагом мы ее возвращаем, по крайней мере, уже начинают, в связи с выборами уже начинают там, как бы Лукашенко и другие, уже вспоминать. Это уже первые шаги к тому, чтобы мы усиливаемся, объединяясь, усиливая структуру демократической силы, мы усиливаемся и добавляем себе возможности для действий. Дзякуй. І у нас пытанні працягваюць паступаць, і зноў ад Наталлі пытанне да мяне: чым вы займаліся ў КР другого склікання? Ну, я думаю, што гэта, конечно, адказ патрабуе даволі працяглага часу, але, ну, паспрабую коротко. Я, напрыклад, разглядаю КР другого склікання — гэта фактычна фармаванне новай структуры, якой проста не было і проста не існавала. То бок калі мы прыйшлі ў другое скліканне, першае, чым мы пачалі займацца, это быў рэгламент, ну, або статуту. Вось гэта даволі складаная праца, як апынулася, як адчынілі гэта для ўсіх. І дзякуй, конечно, што у нас у каардынацыйнай радзе былі юрысты, у тым ліку Раман, Артём Лядоўскі з Аўстраліі і некалькі іншых. Вось, і мы даволі доўгі працяглы перыяд, адназначна, менавіта я б сказала, што першы, напэўна, 3 месяцы працавалі ну, фактычна над правіламі, як мы будзем далей працаваць. Вось. І то бок мне здаецца, што гэта вельмі быў важны складнік, потому что вот якраз таки калі б мы не зрабілі гэту працу тады, то зараз трэцяму скліканню ізноў таки прыйшлось бы рабіць гэтую працу. А мы мало того, што ее зрабілі, зацвердзілі, мы яшчэ абкаталі на практыцы, было бачна, што працуе, што не працуе, ці працуе фракцыйная сістэма, ці не працуе фракцыйная сістэма, і шэраг разнастайных іншых. Вось, і, напэўна, самае галоўнае, што мы вучыліся размаўляць адзін з другім. Вось, мы вучыліся чуць адзін аднаго, што апынулася вельмі складана, потому что і было вельмі бачна, наколькі мы, беларусы, і збольшага гэта ўсё ж таки былі прадстаўнікі грамадства, дэмакратычнага грамадства беларускага, адвучыліся увогуле чуць адзін аднаго. Вось, улічваць інтарэсы адзін аднаго, і гэта тое, што адбывалася штодзённа і штотыднёва на сустрэчах у каардынацыйнай радзе. І, конечно, вялікая праца вялася по разнастайным кірункам. Вот. Зараз просто все немагчыма пералічыць, лепей, конечно, будзе паглядзець гэта ўжо ў справаздачы. Вот. Але другое скліканне — гэта такое вось, гэта першая спроба увогуле існавання прадстаўнічага органа з усіма там плюсамі, мінусамі, памылкамі, касякамі і гэтак далей, што і, конечно, вельмі часто выплёскивалось у сродкі масавай інфармацыі. Але, паверце, там было не ўсё так толькі так дрэнна, але вялося насамрэч даволі шмат канструктыўнай працы, так, у тым ліку даром. Да, я хочу дополнить Надею в ответ на вопрос, чем она занималась в Координационной раде второго состава. В общем-то, ну, В реальности, конечно, это такая формирование такой, ну, протопарламентской работы. И о чем речь? Формируется большинство, меньшинство, и мы по многим вопросам, не по всем, но по многим вопросам мы оказывались в меньшинстве и в оппозиции. И часть работы, для меня это было удивление, но часть работы заключалась в том, что мы останавливали наших коллег, которые большинством пытались принять решение неправильное, да, продвигать повестку, и мы их критиковали и участвовали как раз в том, чтобы какие-то решения неправильные, неверные, ошибочные не были приняты. Координационная рада, ну, вообще любой представительный орган – это разные группы интересов, которые должны согласовывать. И мы сейчас видим вот по тем дебатам, по конференции 19 травня, мы видим, что даже вот эта наша работа не прошла даром, что части сил скорректировали свои жесткие позиции, отчасти ошибочные по некоторым вопросам, как мы считаем. Они скорректировали, я вижу уже более такой баланс, что группы, несмотря на то, что они выходят, допустим, большинство, начинают договариваться с теми, кто в меньшинстве, кто представляет разные позиции. Вот, ну, этого мы не избежим, к сожалению. Но также, конечно, мы продвигали вопросы отношения белорусов в разных странах. Это наш диаспоральный вопрос, самый важный, который был и в составе втором, и будет третьим. Ром, там яшчэ просяць прыклады, калі ласка. Ну, больш дакладныя. Літаральна один-два. Прыклады вот этой ситуации, да, когда мы были в меньшинстве. Ну, очевидно, мы предлагали вот создавать несколько комиссий. Юридическую комиссию создали, которая была с обрезанными полномочиями. Это окей, это такой позитивный опыт. Я возглавляю юридическую комиссию, мне не стыдно, потому что мы и корректировали статут, мы в какой-то момент могли перестать вообще быть эффективным органом, потому что те правила, которые были, парализовали. Люди уходили, уходили, мы теряли кворум. И в какой-то момент и была различная борьба делать это, делать. То есть мы изменили статут. Второй пример – это формирование комиссии по освобождению политзаключенных и прекращению репрессий. К сожалению, эта работа была заблокирована. Было две группы. Вот мы вот объединялись вот с гражданское действие фракции, Александр Кабанов. Мы шли с тем, чтобы вот сформировать вот такую широкую комиссию. А была другая группа, которая продвигала другой интерес, другую стратегию, другой подход. И фактически вот создание этой комиссии было заблокировано, и весь состав мы проводили слушания. Они полезны для информирования, но работа, сама работа по освобождению политзаключенных в Координационной Раде была остановлена, была провалена. Вот в этом есть большая проблема. Мы надеемся это все-таки исправить в третьем составе. Дзякуй. Так, і пытанне да Глеба, але я мушу сказаць, што у нас застаецца не так шмат часу, то бок літаральна яшчэ некалькі пытанняў, калі вы маеце, калі ласка, калі не, то мы тады проста яшчэ адкажам на некалькі пытанняў Іоланта, якія задаваліся да гэтага. Глеб, табе. Як вы дапамагалі мігрантам? В Штатах, если вопрос про Штаты, кратенько расскажу. Ребята приезжают, не знают, где что находится, не знают, куда идти, не знают, что делать, не знают, где найти работу. Зачастую у них нету денег, у них нету машин, всего остального. Несмотря на мое скромное жилище, периодически у меня хостится там как минимум один человек, который пока еще не нашел жилье, да, вот, и тогда, ну, была у меня семья одна жила там 3 месяца тоже, пока не нашли жилье. По возможности стараюсь максимально быстро интегрировать их в нашу суполку, да, чтобы они не чувствовали себя какими-то одинокими, брошенными, а быстренько вливались в жизнь, находили себе работу, решали вопросы с документами, вот, то есть стараюсь делать акцент на правильном заполнении документов, стараюсь, чтобы люди сами это делали, не платили там баснословные деньги непонятно каким специалистам. То есть, в принципе, в Штатах сейчас все доступно, информация вся доступна. Главное просто четко разложить по полочкам. Вот. Ну и касаемо там каких-то бытовых проблем, вот буквально На творческом вечере Владимира Пугача пришли тоже новенькие ребята, недавно приехали. Тоже там квартира, как я понял, полупустая. Ну и тут получилось, что где-то я добыл телевизор, какой-то там посуду, пишу: «Ребята, вам надо?» Говорит: «Да, надо». Вот, и телевизор лежит в машине, все в машине. То есть стараемся максимально, как это, по-братски обнять, приподнять, и чтобы человек не пал духом и смотрел в будущее с улыбкой. Вот. Но это про американских. А про других иммигрантов не могу рассказать. Я помогаю им становиться более глобальными иммигрантами из Беларуси. Дзякуй вялікі. Я б хацела яшчэ да адказа Глеба дадаць, што, напрыклад, у нашай Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, то бок Глеб у нас галоўны кансультант па дапамозе палітмігрантаў. І кожны сябра, як і галоўнай управай, так і не толькі. І ўвогуле я магу сказаць, што, ну, мінімум по 3-4 разы на тыдзень я звяртаюся да Глеба і за разнастайныя пытанні, але не толькі просто пытанні, але ён заўжды адкрыты на дапамогу напрамую, потому что шэраг пытанняў, які, ну, як бы не патрэбен непасярэдна. Он кажа: «Калі ласка, дай мой тэлеграм», я даю, і людзі звяртаюцца. То бок Глеб, помимо того, что ён з'яўляецца бацькам трох дзетак, яшчэ ў яго свой шоп, ну, то бок свая майстэрня як механік, ён чыніць машыны, так што, калі ласка, Філадельфіі все вот да Глеба. Ён яшчэ вось займаецца вельмі актыўна такой грамадскай дзейнасцю і вельмі дапамагае людзям, якія прыехалі, потому что сам быў і да гэтага часу з'яўляецца непростай жыццёвай сітуацыі, вось, але пры гэтым знаходзіць час дапамагаць людзям. Вось, і я пераходжу да наступнага пытання. Значыцца, як вы будете галасаваць о пытанні прызыву на тэрміновую вайсковую службу ці зборы абавязкова ці пажаданні? Вот. Юра, табе слова, калі ласка. Ты можешь сказать, кім ты працаваў, ну, чтобы люди ведалі твою, так сказать, бэкграунд. На протяжении 7 лет я служил в пограничных войсках Республики Беларусь. Видел это изнутри, но на данном этапе я хочу сказать, что это очень тяжелое пытанне, потому что каждый день меняется политика, меняется. Ну, самая главная проблема у нас — это у нас соседи. Сосед, который является агрессором. И говорить, как мы будем себя вести, те сборы, те войсковые службы, это очень тяжело на данный момент говорить. Когда у нас будет свободная Беларусь, ее надо будет как-то защищать. И в этот момент мы должны решать все вместе, как это сделать. Сборы – это хорошо, тэрміновая служба тоже хорошо. Что будет тогда выгодно нам? Самое главное, чтобы защитить свою независимость, свою свободную Беларусь. Тогда этот вопрос будет очень актуален, ребят. А второе, вопрос, как вы считаете, как служба в армии должна быть более, как тут правильно было, войсковая служба, сборы. А, ну все, в принципе, вопрос больше не будет. Отказал. Дзякуй вялікі. І ёсць яшчэ такі, мне здаецца, даволі важнае пытанне, якое вот Іоланта задавала раней. Вось, я таксама яго выстаўлю. І, калі ласка, хто з вас жадае адказаць? Я зачитаю. Ці гатовы вы працягнуць сваю дзейнасць у КР і нават вылучацца на наступнае скліканне, калі рэжым рэальна пачне ціснуць, даць тэрмін за кратамі, публікаваць пакаянныя відэо, гэтак далей на сваякоў Беларусі? Глеб, калі ласка. Всегда готов. Краткий ответ. Более развернуто, режим уже начал оказывать максимальное давление на родных, на родственников, на недвижимость, на друзей и знакомых. И наша, в принципе, сейчас задача в максимально короткий срок стать намного сильнее, намного эффективнее и показать Лукашенко, да, системе Лукашенко, что мы тоже можем дать отпор. Это первый нюанс. Второй момент, действиями, направленными против нас, он в очередной раз показывает миру, Что он, в принципе, кровожадный диктатор, который, в принципе, ни перед чем не остановится. Вот, то есть, в принципе, это еще больше усиливает наши фразы, наши какие-то слова, утверждения, заявления о том, что все-таки как бы у Лукашенко, ну, стоит совсем другая задача, и он, в принципе, готов на все, убийства, пытки. То есть он вот этими действиями сейчас, он в очередной раз это показал. Вот, и вопрос, как мы на это отреагируем вот в промежутке, наверное, времени, там, ну, месяца, двух-трех, пока он еще открытый, да, то есть пока еще не совсем мы поняли, в какую степь нас сейчас вот эти выборы занесут и на каком уровне мы можем потом заявлять о том, что с нашими родными там сейчас происходит, с нашими родными, друзьями. Вось. Дзякую. Рома? Ну, я хочу поделиться таким вот свежим. Вчера вечером я получил от родственников такое письмо из отдела принудительного исполнения, потому что, ну, давят, конечно, на всех, давят на меня, там несколько уголовных дел. Но, допустим, пришло требование к моей сестре, умершей более года назад, заплатить налог. Там небольшая сумма, но это, я не понимаю, это ошибка или это специально так делается, чтобы ну, надавить психологически на родственников. То есть человек умер, а все равно с него пытаются, с моей сестры Тамары, пытаются взыскать налог, там, небольшую сумму. Но, очевидно, это такое психологическое воздействие, и, безусловно, необходимо продолжать и отбиваться, говорить про законы, говорить про то, что у нас есть права и свое достоинство, чтобы режим прекратил эти действия, а мы продолжали свою работу по освобождению Беларуси. Дзякую, хлопцы, за вашу такую моцную пазіцыю. І ад сабе я б хацела дадаць, што я для сябе гэта пытанне вырашыла даволі даўно, яшчэ напрыканцы 90-х, на пачатку 2000-х. Вось, цалкам разумеючы, што і зараз яшчэ больш гэта бачна і відавочна, што, ну, так склалася, да, гістарычна, што Беларусь была, ну, пад тым ці іншым рэжымам, да, або таталітарным, зараз гэта аўтарытарны, гэтак далей, і на працягу стагоддзяў фактычна, ну, генерацыямі, да, людзі баяліся і баяліся казаць сваё слово. Я цудоўна памятаю, як, ну, это было ў кожнай сям'і: не кажы, не высоўвайся, не хадзі, сидзі, маўчы і гэтак далей. І гэта, безумоўна, была, ёсць у пэўнай ступені стратэгія выжывання, да, потому что за гэта сапраўды людзей чакалі вялікія тэрміны у зняволенні, але і часамі можна было паплаціцца. Вось, і так склалася, што мы зноў таксама праходзім праз гэта, але я лічу, што ў нашай генерацыі якраз таки вот зараз ёсць шанец все ж таки не пачыніцца гэтаму ціску, гэтаму гвалту. Вось, мы можем выстаяць, і мне здаецца, вельмі добры зараз якраз прыклад тых людзей, гэта 265, ну, там першапачаткова было больш, то бок 265 беларусаў по всему свету не пабаяліся, яны всталі і показалі свой твар. Вось, і сказалі сваё імя і выказались за то, што яны хочуць прадстаўляць інтарэсы беларусаў, яны хочуць быць іх голасам. Я лічу, што гэта вельмі годна павагі, за што яны змагаюцца, конечно, перш за ўсё за беларусаў, але што стаіць за гэтым, вы толькі што пачулі, да, то бок гэта крымінальнае пераследаванне, гэта вельмі верагодная канфіскацыя маёмасці і шмат чаго, але людзі, нягледзячы ні на што, нягледзячы на гэта, ўсё роўна працягваюць сваю барацьбу. Поэтому я бы хотела, чтобы до Каардынацыйнай рады таксама не забывали гэтыя аспекты. І тое самае тычыцца ўсіх тых 115 чалавек, якія былі ў папярэднім скліканні. Вось. І Воля да нас вярнулася, прывітанне. Поэтому рэспект усім беларусам, які вырашылі ісці ў Каардынацыйную раду, якія былі да гэтага, і ўвогуле ўсім тым напярэдадні якраз Дня палітзняволеных, якія не забываюць пра тое, што адбываецца на Беларусі. Кажуць і распавядаюць. Вось, чтобы, па-першае, людзі адчувалі, што пра них не забылі, і, па-другое, канешне, чтобы працягваць барацьбу, бо мы так ці інакш ўсё роўна прыйдзем да нашай вольнай Беларусі. Вось. Я гляджу, што пытанняў уже фактычна няма, ёсць пра НАТО, можа быць, хтосьці з нас потым адкажа ў каментарах, бо это такая даволі цэлы блок, скажем, можна распавядаць на гэту тэму, поэтому да, вот вы кажаце, что в предыдущем созыве были анонимы, безумоўна, яны былі, вось, поэтому і менавіта потому, что яны былі там, і было прынята рашэнне, што іх не можа быць у другім скліканні, потому что все ж таки публічная палітыка мусіць ісці з адкрытым забралам, ну, і тое, што зараз і адбываецца. Так, ёсць яшчэ пытанне, может быть, хутка кто-то зможа адказаць, ты зможаш, давай, Глеб. Мгм. Да, я даже, наверное, понимаю, откуда вопрос, потому что Виталий Савюк был у Змитера Лукашука на Еврорадио, и там абмяркоўвалась гэтая тэма. Я, в принципе, полностью согласен с Виталиком Савюком. Карысць тая, что если кто-то на кого-то гонит, то всегда это можно проверить. То есть, допустим, да, кто-то говорит, что там Тихановская ворует миллионы, да, там есть же всегда Света, где деньги. Она может спокойно сесть за полиграф, поработать с полиграфологом, и все узнают. И точно такая же карысць, в принципе, применима для каждого участника, в принципе, нашей вот этой вот молодой оппозиции, скажем так, потому что витают в воздухе разные какие-то сплетни, обвинения и все остальное. И, ну, всегда можно все это проверить. И я думаю, я не думаю, я считаю, что это очень хороший и полезный инструмент, в принципе. Не скажу, что 100% ему стоит доверять, но как вариант, что, используя полиграф более действенно и в каких-либо многих, да, структурах, мы немножечко сбавим вот этот уровень бульбасрача, да, когда уже обсуждать нечего будет. То есть к человеку что-то предъявили, на полиграфе он сказал: да, нет, выяснилось, что это неправда, все, то есть предмет вот этого вот бульбасрача, он будет исчезать. 8. Дзякуй. Паступіла яшчэ адно пытанне. Часу у нас амаль не засталося. Калі, можа быць, ёсць жаданне хтосьці хутка, калі не, то прапаную таксама прыйсці ў каментары. Это наконт Расеі, распада. Вось. Поэтому тады пераходзім да заключнай. Ром, ты хочешь, давай. Да, ну, в общем-то, каждая страна, жители каждой страны должны сами решать. Да, это если наша задача, в общем-то, помочь тому, чтобы Россия перестала вмешиваться в наши дела, в наши вопросы, перестала через как бы своих сателлитов, таких марионеток, влиять на наши, в общем-то, дела внутренние. Вот это задача. То есть, конечно, то, что Россия ослабнет и перестанет вмешиваться к нам, в Украину, это плюс, это вот, ну, задача. А то, в каком она виде, ну, мои коллеги, допустим, адвокаты российские, ну, уже говорят, уже с 22 года говорят о том, что да, может быть и распад вполне, но это их дело, их вопрос. Юра, калі ласка. Мгм. Беларуси будет только в плюс, если когда наши соседи будут демократические страны, которые будут думать о благополучии своего населения, а не захвате других территорий, не будет тоталитаризма. Вот это будет Россия одна, либо будет Россия, распадется Россия. Нам это без разницы. Если там будут тоталитарные режимы в маленьких странках, это тоже будет проблема для нас. Нам нужны хорошие, порядочные соседи. Дзякуй вялікі. Глеб, да? Хочешь задать? Давай. Ну да, быстро так выскажусь, потому что тут в Филадельфии периодически встречаюсь с активистами с разных стран, и в том числе с представителями там каких-то крайних народов севера и прочего-прочего. Да, есть у них такие мысли, есть у них такие планы, есть мечты, стараются они как-то начать процесс разложения Руси-матушки изнутри. Но для Беларуси я скажу, наверное, одно: ничто так не радует, как крах империи, которая пытается тебя поработить. Поэтому, ну, как бы, естественно, развал на вот эти даже микрореспублики, какие-то квазигосударства, он повлечет за собой Большой экономический удар для самой Москвы, потому что Москва, в принципе, питается за счет каких-либо там отдельных мини-государств, и это собьет ее с толку однозначно. Вопрос выгоды для Беларуси либо какого-то ущерба, ну, по выгодам, наверное, скорее всего, все-таки смена курса именно народа Беларуси, да, и также, наверное, показать всем представителям белорусского народа, которые смотрят в Россию и говорят, как там хорошо и как там круто, что все-таки, если в России будет все плохо, никому это Беларусь там точно не надо будет. Вот. Минус, ну, не знаю, наверное, только если какой-то экономическая просада в связи с тем, что будет потерян как некий рынок какой-то узкой специальности, так, тех же там продажи комбайнов либо чего остального. Вот. У меня все. Дзякуй. І тады мы пераходзім да заключнай часткі. Я хацела бы даць слова кожнаму з кандыдатаў. То, што вы хотите сказаць сёння прысутным у нашым чаце, магчыма, беларусам, напярэдадні выбараў, ваш месседж, калі ласка. Хто першы? Рома, давай ты. І потым Да, я, уважаемые белорусы, коллеги, сябры, в общем-то, я призываю вас прежде всего сохранять себя. Да, то есть мы должны сохранить и идти в Беларусь. Для этого, чтобы у нас была Беларусь, один из моментов — это как раз формировать Координационную раду. Если для вас это безопасно, беспечно, проголосовать за тот список, который вам больше подходит, больше нравится. Но я надеюсь, что наш список вам как раз и будет нравиться, и вы проголосуете, отдадите ваши голоса за нас. Голосуйте за список. Адзінства па-над межамі, «Голас дыяспары». Дзякуй, Рома. Воля, калі ласка. Так, я таксама хочу прызваць беларусаў даць шанец Каардынацыйнай радзе, што мы павінны працягваць спрабаваць. І я лічу, як і на мінулых дэбатах я казала, таксама згодная з меркаваннямі была, што я б хацела, каб прадстаўнікі кожнага спісу ўвайшлі ў Каардынацыйную раду. І я ўпэўнена, што ўжо такія папулярныя публічныя палітыкі, яны ў любом выпадку войдуць, у іх будзе падтрымка, таму заклікаю ўсіх падтрымаць маленькія спісы, таму што все мы можам прынесці нешта добрае, і нават тыя ж палітыкі, якія займаюцца шмат гадоў і лічацца дасведчанымі, часам свежае вока будзе вельмі карысна таких прыземлённых простых людзей, як мы. Таму галасуйце на выбарах і давайте разам воб'ем цвік у труну лукашэнкаўскаму рэжыму. Дзякуй, Ольга. Так, Юра, калі ласка. Когда мы едины, мы непобедимы. Мы должны держаться вместе, разом. Все. Дзякуй. Глеб? Белорусы, коротко. Белорусы, голосуйте за белорусов. Вот. Ну, далучаюся да Глеба і папярэдніх, таксама заклікаю прыйсці на выбары, зрабіць свой выбар, бо ён і вярнуць сабе голас. Гэтая магчымасць у вас зараз ёсць. Хочу падкрэсліць яшчэ раз, упершыню беларусы, незалежна ад таго, у якой кропцы зямнога шара яны знаходзяцца, могуць взяць у рукі тэлефон або кампутар і прагаласаваць за беларусаў. Вось. І такім чынам, ну, зрабіць свой выбар, далучыцца, мне здаецца, да такой вельмі класнай супольнай справы, а менавіта супольнай справы беларусаў атрымліваюцца вельмі добра, згадаць, што такое талака, і разам збудаваць нашу вольную Беларусь. На гэтым мы сёння завершаем наш эфир, поэтому велізарны дзякуй усім, хто сёння далучыўся у прамым эфіры. Дзякуй усім тым, хто будзе глядзець нас. Калі ласка, подписывайтесь на телеграм-канал «Голоса дыяспор» нумар 6. Там вы сможете пабачыць, якія падзеі будуць адбывацца у наступныя некалькі дзён. Заклікайце сваіх сяброў, сваякоў, каго вы ведаеце, таксама галасаваць. Гэта магчыма нават зрабіць на Беларусі пры умове. лічбавай бяспекі, усе інструкцыі, усе гэта дадзена, то бок калі людзі ведаюць, што яны змогуць выканаць гэты інструкцыі, то распрацоўшчыкі аплікацыі зацверджваюць, што гэта для іх бяспечна. Таксама, калі ласка, падпісвайцеся на канал АБА. Вось, нам вельмі патрэбныя падпісчыкі. Вось, мы робім вельмі шмат разнастайнага кантэнта, і вось, дзякуючы каналу АБА, мы маем магчымасць сёння выйсці ў эфір. Калі ласка, пішыце, ці цікавы такі фармат, бо застаецца яшчэ некалькі дзён. Мы хочам прапанаваць таксама удзельнікам іншых спісаў разам выйсці ў эфір, адказаць на пытанні ў наступныя дні. Напішыце, ці гэта, калі ласка, мы паспрабуем гэта па-хуценькаму зарганізаваць. І з вами быў сёння прадстаўнікі спіса нумар 6 «Голас дыяспоры. Адзінства па-над межамі» Надзея Нортан, Роман Кісляк, Юрый Шубскі, Вольга Броман і Глеб Івашкевич. Да пабачэння, жыве Беларусь! Жыве вечна. Жыве вольна.